Я ў жывым эфіры. Напэўна. М. Вітаю ўсіх, хто зараз знаходзіцца на хвалях нашага першага канала беларускага відзіка. За мікрафонам Віталій Ляхновіч. Машыце рукой, хто тут жывы, хто мяне бачыць, хто чуе. Агулам так, як зразумець, што ўсё пайшло? Трэба зайсці на YouTube. О! Бачу, ведаю гэтага чалавека. Ён драўлянымі членамі гандлюе. Так, добра. Мяне бачна. Добра. Тады не будзем надоўга гэта ўсё адкладваць. Вітаю, Алекс. Вітаю ўсіх. Карацей, назбіралася на гэтым фестывалі дэмак у Стыме ажно 5 гульняў ад распрацоўшчыкаў з Беларусі. Не заўсёды геаграфічна з Беларусі, але часам гэта людзі, якія мелі дачыненне да Беларусі, нарадзіліся там, прыгадзіліся ці не прыгадзіліся, але, карацей, зрабілі гульні. І гэтыя гульні мы сёння будзем мацаць. 5. Я не ўпэўнены, што ўсе 5 адразу атрымаецца перагледзець. Напрыканцы я пакінуў Eternal Life of Goldman і Replaced, таму што гэта, скажем так, гульні ад ужо больш дасведчаных камандаў, у якіх нават ёсць свае выдаўцы. І пачнем, пэўна, з найпрасцейшага. Tales of Meadows. Нейкім чынам гэтая гульня атрымала добрую прэсу некалькі гадоў таму, дзякуючы таксама відзіку, дзякуючы гульнявым навінам на відзіку, якія рабіў Рудзі. І пра гэтую гульню шмат хто ведае. І нарэшце мы можам пабачыць, як жа гэтая гульня выглядае насамрэч. Я ўжо пабачыў, не буду скрываць, хаваць, я ўжо і напісаў пост пра гэта у тэлеграм-канале. Я ўжо Tales of Meadows мацаў. Няхай для вас гэта будзе сюрпрызам, але пэўна я таксама лічу, што і вы ўжо гэта ўсё бачылі. Вожык кажа, што Replaced спадабаўся, гэта добра. Таму што не вельмі зразумела, што з гэтым Replaced'ам адбываецца, яго ўвесь час неяк усё пераносіць, а гэта нядобры знак. Калі пачатак дэмка Replaced табе спадабалася, гэта яшчэ не факт, канешне, што ён і далей будзе такім жа добрым, але трымаем кцюкі, спадзяемся на лепшае, будзем пачынаць з Tales of Meadows. Не на сваім аккаунце я яго гуляў, зразумела ж, але урухомім гэтую гульню. Так, дзе мой OBS? Во мой OBS. Вось экран гульні. Мы зараз выберем Кенса Tales of Meadows. Во. Спадзяюся, вам чуваць, відаць. Ужо ў меню мы знаходзімся. Я тут ужо заходзіў аднойчы, выставіў усё як трэба на беларускую мову. Таму будзем пачынаць, зразумела ж, сюжэта. Тут ёсць налады, можна браць мову гульні як інтэрфейсу, так і агучкі. Беларуская агучка. Зацэнім абавязкова. Гук я змяншаў, але ён чамусьці не захаваўся, гэты зменшаны гук. Спадзяюся, што і вам штосьці будзе чутно, і я тут не аглохну. Так, захавалі? Вярнуцца. Сюжэт. Пачынаем. Чакайце. Не ведаю, дарэчы, ці падтрымлівае гульня геймпад, ну добра. Паспрабуем пагуляць у такога кшталту гульню RPG з дапамогай выключна мышкі і клавіатуры. Добра. Адразу ж ідзем куды-небудзь назад, таму што калі тут які-небудзь лут, а мы яго не залуталі, вось мост бачу, добра. Нас асабліва нікуды далёка не пускае, таму што тут ёсць рознага кшталту сцены, але, канешне, не ведаю, ці бачна гэта ў вас на стрыме, але для мяне добра бачна, як тут у мяне трасецца чамусьці камера. Пэўна, таму што мне даволі кепска. Чакай, не біся. А на якую літару мне трэба націснуць?
Адыдзіся ад мяне. Так, добра, я просто буду ад яго уцякаць. Усіх пасяку. Побеглі. Не стой, бяжы. Не глядзі на іх. Всё. Вось так праходзяцца бойкі ў гэтай гульне. Мы гуляем за пацыфіста, як вы ўжо зразумелі. Таму нічога не баімся. Ой, а я спадзяваўся, што яны знікнуць. Яны не хочуць знікаць. Бачыце. Князь, ратуй. Рататуй. Князь, рататуй. А гэтым татарам канца краю не відаць. Але нас так проста не зламаць. Так, воевода? Тише, князь. Паспрабуйте менш рухацца, я занесу вас у бяспечнае месца. Я не кину свою дружину. Мертвым вы им докладно не допоможете. Супер. Давайтеся каля меня. Перасвет. Ганыя чубрыкі там стаяць. Ой, чакай. Давай, князь, уцякай. Ляціць, калаціць. Князя, я спадзяюся, яны не будуць біць? Не, князь ему не патрэбны. Так, хлопцы, хто тут ёсць на базе? Ратуйте. Рататуйте. Рано выглядает. Всё. Телепортировали. А чому так гучно? Матка боска. Лепш распавядзі, як там бітва. Татарам амаль удалося прорваться, але мы цудом отбили атаку. Яны отступили, але хутка напали новой силой. Мы не ў сілах больш стрымліваць іх націск. Гэта конец. Я думаю, гэта будзе спідран. Маўчыш, крыўду затаіў, а? Што ж, у цябе ёсць на гэта права. Прабачэння прасіць не стану. За мае грахі, за грахі майго бацькі, адказ буду трымаць перад Богам. Няма чаго вырашыць мінулае. Я ж заўсёды зайздросціў табе, Перасвет. З самага дзяцінства я хацеў быць такім, як ты. Нешта не трапляе насамрэч. Хіба за табою гонішся? Камера не трапляе ў рэзкасць, на жаль. Мне... Таму у нас графон на экране у вашай увазе. Але я так і не змог. І цяпер не змагу ўжо ніколі. Колькі было б твайму сыну зараз? 7. Яму было б 7 гадоў. Вось як. Дарэчы, мяне уважна, ну добра, потым скажу. Сёння, апоўначы, ты павінен будзеш выбрацца з лагера. Непадалёку ёсць канюшня. Князь. Дай мне скончыць. Як толькі выберешся, скачы ў туры з усёй моцы. Раскажаш ім пра татараў, пра бітву. Намесніку перадасі, каб дапамагаў майму сыну Юрыю, пакуль ён не пасталее весці справы ў княстве. Як зусім скончыш, зайдзі ў Барысаглебскі манастыр і спытай там ігумена Іана. Скажы, што прыйшоў ты да яго па маёй волі. У яго на выхаванні ёсць хлопчык. Клічуць яго Філіп. Забяры яго і выхавай, як уласнага сына. Спачатку вырашылі зрабіць мяне баязліўца, а цяпер яшчэ і няньку. Мне тураўскі больш падабаецца голас. Прабачце, хто агучваў Перасвета. Як сябар, не як гаспадар. Прашу цябе, Перасвет, выканай маю апошнюю просьбу. Калі такая твоя апошняя воля, што ж, я выканую яе. Цудоўна. Так не, это агулам не Будзе заўгодна. праект. Хавае цябе. Там хлопцы казалі, што яны 400 баксаў, здаецца, на ўсё патрацілі. Нейкія асеты набылі, магчыма, нейкія анімацыі рухаў Трэба знайсці іншы выхад і з лагера. боек. А, гэта адзінка.
Добра. Дзіўна. Добра. Адзінка. Ну што, трэба шукаць нейкае выйсце з лагера. Карацей, гэтыя хлопцы, іх там, здаецца, 5 чалавек, з таго, што я бачыў у соцсетках і з таго, што я прачытаў на Office Life Media, гэта рэсурс з Беларусі, у які ў госці на інтэрв'ю прыйшлі стваральнікі Tales of Middles, і яны там расказвалі, што вось дзесьці да 2027 года, магчыма, не раней за 2027 год, яны Tales of Middles збіраюцца выпусціць. Гэта будзе гульня на 4 гадзіны. Усё робіцца, зразумела ж, на энтузіязме, амаль што студэнтамі у вольны час, і таму чакаць AAA тут, зразумела ж, не трэба. Добра, калі гэта будзе штосьці на беларускай мове з больш-менш цікавым сюжэтам. І калі хлопцы проста наб'юць руку і хоць давядуць да канца гэтую гульню, і добра, што яны на 4 гадзіны ўсяго накіраваныя, цэляць у 4 гадзіны, таму што працы шмат, зрабіць трэба шмат, і па дэмцы тут, канешне ж, выглядае ўсё не так добра, як магло б выглядаць. Добра, пашліце адсюль. Пайшліце. А як мы пойдзем? Ой. Что назад вярнулася? Кіраванне. Прыблізіць. Добра. Не, перасвет, здаецца, не камбэк. А чаму ён у мяне ідзе? Ён не хоча спыняцца. У мяне клавішы заліплі? Цікава. Добра, большую частку і ў мінулы раз я правёў у бойцы з кіраваннем, і, зразумела ж, пэўна, буду рабіць гэта і зараз. Блокировать, атаковать. Добра, а як паўсці? Space. О, знайшоў. Добра. На гэтай, на Linux. З гэтым цікавей. Так, але чаму менавіта гэта клавіша? Мне здавалася на C, не? Ну, цікава. Ой, у ртового подмышку бачна. Пачакайце. Няўжо вы ваявода з Турава? Так. Я ўжо было падумаў, што лазутчык татарскі да нас забраўся. Пішуць, што перасвет гэта камбэх. Мне падаецца, гэта не камбэха голас. Добра. Бачу, ты пільны воін і верны слуга свайго князя. Таму павінен мяне зразумець. Князь загадаў мне выканаць адно даручэнне. Вунь яно як. Даручэнне князя. Менавіта. Не прыкідвайцеся, ваявода. Я ведаю, што вы за... Чаму ў іх такая драная вопратка і кальчуга? Ад страху забываюць пра дух і гонар. ЕМД гэта цяжка. Это не так просто. Что, я с тобой мушу биться? Ай, чекай, брательник, утекаем. Я не буду тебя сбивать. Я пацифист. Во, з гэтымі біся, калі хочаш. Дурных няма. Оп, а зараз мы заскочим. Оп, а вы так можете? А? Эх. Бывай, дядька. Я тебе знаў менш за хвіліну. Але ты быў адданы сваёй працы. Добра. Шыбуем далей. Тут мы узлезем.
Так, тут яшчэ некія татары. Ось басурмана. Басурманы. Бастурманы. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ой. Ой. Все. Откуда же? Ты такие величезные. Все, не догонишь? Ха-ха-ха-ха. Штучный интеллект. Я разумнейший за тебя. Ты не подкинул мне выбору. Так, чекай, где-то... О. Ага! Воды. Ой, тихо-тихо, вы чего там присели? Отходим. Оп-оп-оп. А во! О, не, гляди ты, я не розумнейший, чим мені подавалося. Опа! А ось так. А учекаємо, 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 учекаємо. А ось так. О, одного басурмана ўжо паклалі. Засталося яшчэ прыкладна. У меня такое адчуванне, што тут DLSS нейкі ўключаны, ці штосьці падобнае, таму што я бачу нейкія артефакты дзіўныя. Ты чаго стаіш? Ад іх артефакты, прынамсі ад іх зброі. Цікава. Налады. Графіка DLSS выключаны. Добра. Ляцім. Опа! Ух! Халера мать. Гэта тураўскае княства на луне, калі што. На месяцы. Таму тут зусім іншае. Ай, уцекаем, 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 хлопче, хлопче. Не-не-не-не, мы з імі не будзем ваяваць. Гэта можа зацягнуцца на паўгадзіны. Вось і стайня. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Все, до выдзення. Было прыемна, непрыемна з вами мець справы. Я ўжо на выхад. Чёрт, придется соскочить. Чо, він аднекуль тут узяўся? Вось гэтая лакацыя, дарэчы, мне больш-менш падабаецца. Тое, што тут адбываецца агулам. То бок нейкая творчая задумка ўсё ж такі ў гэтай гульні ёсць. І месячык такі романтычны. Добраться до церкви. Там и отпочну. Чому ми перестали бегче? Здесь тут можно факел достать, здається. А, ТН, ТИ, ТН, о. Факел, конечно, так слабенько-слабенько. Тут можем поглядеть на некие малюночки средневечные. Пэўна, можа, гэта штосьці з турецкага княства, не? Е. Не тая Е. Вось гэтая Е, не? Якая Е? У меня толькі дзве Е. І ні адна не падыходзіць. Ніколі раней не бачив такої ікони. Цікаво, що за монах її написав. Нешта мне подсказывае, что яна не з гэтых мясцін. Нейкая гэта пасхалка. Гэта што, кроў? Хаця, хутчэй, фарбы пацяклі ад сырасці. Супер, што так яшчэ замарочыліся, зрабілі голас агучкі. Так, я ўжо прызнаю голас Камбэга. Па-першы, у першых ён не быў падобны да сябе, а зараз я яго ўжо чую дольш. Некі такі менш гульнявы, больш чалавечы. Калі ён гаворыць вось так, як чалавек, а не як гульнявы персанаж.
Так, крыві болей не стала. Добра. Я не разумею, чаму камера ў мяне ўвесь час хістаецца. Гэта, пэўна, таксама нейкі мастацкі прыём. Але, канешне, это непрыемна. Ты кто? Агулам мяне пачынае крыху Як хто? Няўжо не пазнаў мяне? у жываце круціць ад гэтага ўсяго. Але як? Что ты тут робишь? Перасветушка, што з табою? Родную хату з жонкай не пазнаеш? Захварэў хіба? Не могу поверить. Гэта направду ты? А хто ж яшчэ? Цябе столькі часу не было. Пэўна, ўжо падзабыў, як я выглядаю. Не, что ты? Забыть тебе я ніколі не здолею. Обещаю, я больше не покину тебе одну. Нейкі ты дзіўны. Глядзіш на мяне, бы нябожчыца перад табою стаіць. Але нічога, пабудзеш дома, адпачнеш, ачуешся. З сынам пабавішся нарэшце. Ён штодня пра твоё вяртанне пытаўся. Сыном? Табе там, відаць, па галовацы тваёй добра далі, калі сына свайго не прыгадваеш. Але, Вольга, няўжо ты позабыла? Сын наш, ён... Хопіць з дурня строіць. А лепш ідзі, пакліч Міраслава Якія да стала. Даўно мы афра- разам не афра- збіраліся. Палішукі. Калі ну твая Што з сына іх гуляецца? светам, канешне, цяжка. Хлопцаў, пэўна, не так шмат досведу працы з Unreal Engine. У мяне яго агулам няма. Але, канешне, у некаторых сцэнах гэта выглядае жудасна. Відаць, калі знікае вось гэтае асвятленне ад гэтага факела. А божух, на зноў гэтыя басурмане. Хоць ту, басурман, нячысці. А, не, гэта не басурман. Это ж нашыя русінскія войскі. Хлапчукі, што ж вы робіце? Не можна так. На перасвета Повылазили. павылазілі чэрці. Ідź, хоць... чакай, я паміраць не збіраюся, бо я тут з вами доўга цацкацца, нэнскацца не буду. Аво, бачу, якія прыёмы ведаю. Ты Мирослава. Вольга сказала, что ён за вёскай. Вёска маленькая, вось і Міраслаў. Міраслаў. Божухна. Гэта... мой сын? Тата, тата. Вольга! Я зусім забыў, што пакінуў яе адну. Перасвет, ты зноў кінуў мяне адну. Заўсёды так рабіў. Мае мальбы былі для цябе пустым гукам. Мо ты не кахаеш мяне наогул. Гэта не так. Усё жыццё ты прасякаў сабе шлях агнём і мячом, сеючы смерць і разбурэнні. Не дзіва, што Бог вырашыў цябе пакараць. Ты ж ведаеш, што я не мог тады застацца. Мой доўг О. быць каля князя. Вісіць. Ты прыкрывайся доўгам быццам ягнёў воўчай скуры. Баязлівец! Табе не выстачае смеласці прызнаць сваю віну. Змоўкні, ведьма. Ты не Вольга, а чарговая пачвара, прызначаная мяне катаваць. Вось. Амаль што і ўсё. Ну што, выдатна, не? Чаму? Калі б гэта не было тут боек, тому што яны Што так, праўда, мякка кажучы, адчувалася ўсё як наяве. мякка кажучы, да іх ёсць пытанечкі. Агулам, як такі хадзілік, тапталік. Гісторыйка на 4 гадзінкі з агучкай на беларускай мове ад выдатных людзей. Воевода? Что вы тут робите? Где князь с дружиной? І табе добрага дня, братка. Думаў я, што плёткі хутчэй за мяне будуць. Сёе-тое сапраўды дайшло до Турова. Але я б жадаў пачуць усё з вуснаў відавочцы. Нягожа выпытваць гісторыю стомленага вандроўніка, не пакарміўшы яго. Твоя рацыя, воевода. Мае прабачэнні.
Коня вольнага у нас няма. Прыйдзецца з кімсьці ўдвух ехаць. Я ўжо столькі дзён у шляху, што буду рады як заўгодна. Абы не пешу. У такім выпадку вітаем дома. Карацей, я асабліва не ведаю, што насамрэч хлопцы тут рабілі, таму што хутчэй за ўсё усялякія вось гэтыя асеты, вопратка. Ну, я не магу гэта гарантаваць, але, пэўна, нейкая частка значная з гэтага ўсяго яна набытая. Гэта нейкія гатовыя асеты. Таму цяжка сказаць, колькі сюды працы ўкладзена, але агулам хай робіць. Мне гэта не замінае. Я прайшоў, не ведаю з якім задавальненнем, конечно, з якой ступенню задавальнення, цалкам усю гэтую гульню, просто з таго, каб пачуць беларускую мову у відэагульні. Як тапталік, у гэтага цалкам можа быць штосьці, нейкая далейшая будучыня, як нейкі такі экшен, ён даволі дубовы, і бойкі дубовыя, і усялякія перамяшчэнні, так сабе. Вось. Але агулам магу толькі за хлопцаў парадавацца, што вось такая дэмка ў іх атрымалася. Спадзяюся, што далей будзе лепей, што яны не закінуць, і 2 наступныя гады пойдуць толькі на карысць гэтаму праекту. Хлопцы падвучацца, атрымаюць больш досведу у працы з такімі інструментамі, і глядзіш, можа штосьці з гэтага выйдзе не наша беларуская смута, а штосьці больш значнае, лепшае. Вось, таму будзем зычу ім поспехаў, не закідваць гэта ўсё, менш хайпіцца і больш займацца нейкай працай. Вось. Такое маё рэзюмэ да ўсяго таго, што я пабачыў. Так, наступнае. Якія яшчэ ёсць беларускія дэмкі? Давайте паглядзім на Shifting to the Backrooms. Учора я напісаў пра яе ў тэлеграм-канале, паглядзеў трэйлер, і ў прынцыпе мне спадабалася, што як агулам зроблены гэты трэйлер, як ён выглядае, і тое, як магчыма гэта будзе гуляцца, таму што там ужо няма такіх боек. Так, жоўты колер нам падыдзе, не падыдзе, ну добра. Няма такіх нейкіх значных вялікіх боек з таго, што я пабачыў. Там ужо больш такі тапталік з прыдумлялкамі. Давайте паглядзім старонку ў склепе. Так, ці будзе тут штосьці раўсці? Будзе тут штосьці раўсці. Вось, і гэта такі жанр. Так, трэба маю пысу адсюль нейкім чынам прыбраць. Жанр гульняў, што завецца Backrooms, і гэта не зусім насамрэч жанр, гэта такая атмасфера, карацей, гульняў, Backrooms, некае закуліссе, дзе ты трапляеш у нейкую такую лімінальную прастору, пераходную паміж там смерцю і жыццём, чымсьці яшчэ такім. Карацей, штосьці незвычайнае, я ў такое асабліва не прыпомню, каб і гуляў. Аўтары кажуць, што гэта хоць і хорар, але не такі, што пабудаваны на выскокваючых і арушчых пудзілках. Карацей, давайце спрабаваць. Што тут казаць? Грай тэрас. Будзем запускаць. Здаецца, пайшло. Вось, не ўпэўнены, што з першага разу усе гульні мяне тут запускаюцца надзейна. На гэтым пепелацыі нагадаю, што спрабую стрыміць я. О, супер, але чаму так гучна? Спрабую стрыміць я з Linux, дакладней кэшы OS. Пакуль што ўсё ідзе не так кепска, як магло б падацца, таму будзем спадзявацца, што і надалей ўсё будзе добра. Так, гук, музыка адразу ж кудысьці на 15, apply changes, вось так. Так, кантроль,
Выберыце агучку беларуская, выберыце мову беларуская. Згладжванне FSR, у мяне FSR няма, хай будзе FSR, добра. Выключыць. А вот TSR, MSA, т. Цікава, што... Ну добра, хай будзе TSR. Не ведаю, што такое TSR. FSR выключана. Фулскрин, вельмі высокія налады, размыццё руху, хай не будзе, вертыкальная синхронізацыя. Уключыць, і тут абмяжуемся 120 піпсамі. Чё? Гэта мне пасуе. Нават не, это японская ёсць. Ну, пэўна, японская, кітайская. Прабачце, японцы. Зараз мяне, канешне, тут з сырам тофу з'ядуць, карацей. За такую памылку. Shifting to the backrooms. Упс. Не, як там упсі, шмупсі. Сны гэта лісты, якія мы пасылаем сабе з іншых жыццяў. Мяне пераследавалі сны пра бясконцыя дзіўныя пакоі. Нешта цягнула мяне туды. Зноў і зноў. Цягнула ў месцы, куды нельга трапіць звыклым спосабам. Ноукліпінг, сакрэтныя праходы, лухта, прыдуманая тымі, хто ніколі там не бываў. Сапраўдны ўваход прасцей і страшней. Ён унутры. Ну, нейкая філасофія. Праход унутры. Спадзяюся, што не ўнутры мяне. Так, ну, гэта... Ідзі снедаць. Так, я іду, мам, яшчэ хвілінку. Вужахна. Уилл, мы гуляем за Windows. Windows. Linux. Так, добра. Што ён сказаў? Я праслухаў, прабачце. Так, ну глядзіце, тут ужо больш увагі надаецца некаму асяроддзю. Мне такое падабаецца, калі гэта падобна на браузер. Я выйшаў у інтэрнэт з пытаннем... Так, а як пераключаць мову? О. Виджик. Шукаць. Няма сеціва? Ды вы жартуеце. Сапраўды. Я заплаціў. Так, добра, а што яшчэ там ёсць? Вось гэтая праблема сучасных і гульнявых камплюкцераў. Ну вось. Без інтэрнэту іх амаль што няма чаго рабіць. Буду захоўваць тут усё пра шыфтынг. Як заўсёды, па базе я гэта ўсё перачытваць і адкладу ў доўгую скрыню, але хай будзе. Яшчэ і скролінг на тачпадзе перастаў працаваць. Трэба купіць мышку. Гэтая гусяная прамова мяне бесіць, але яго аргументы гучаць пераканаўча. Ну, карацей, тут пайшоў лор, як у Dark Souls. Бэкрумы трэба чытаць. Тады, як ты разумееш, дзе выхады, як ужо знайсці пом-пом-пом. Гэта мы ўсё не разумеем. Чамусьці мы... Так, уверх-уніз. Ой, я яшчэ магу пісаць сюды штосьці. Ну, добра. На гэта я не спадзяваўся агулам. Так, пойдзем у тэлечат. Тут мне таламаці. Чаму мне, калі яны ўсё роўна з'ехалі на час, калі ласка, Уилл, калі нешта будзе нехта там штосьці заўважыць. Я так разумею, што мы жывем у кагосьці ў гасцях. Так? Нейкі Сэм, нейкі тата. А тата не адказвае. Тат, прывітанне, я сёння ўпершыню пагаліўся. Нармальна, накшталт парэзаўся. Я так разумею, што тата яго за ўсё выйшаў за малаком, і яго збіў малакавоз. Эх, бывае жыццё, такая рэч. Во, ах ты ж, малеча, глядзіце, энергетики п'е. Ай-яй-яй, лепш піва п'ю. О, што
Што тут робіцца, матка боска? Які срач. Так, сюды мы не зойдзем. Добра, мы і не пойдзем. Націсніце Е, каб узаемадзейнічаць. Я яшчэ не хачу ісці. Я яшчэ не ўсё праглядзеў, не ўсё прачытаў, я так разумею. Чаму мяне зараз будуць прымушаць штосьці рабіць? Я не ўзяў тэлефон. Добра. Навошта тут цікава сурвэтачкі пакладзеныя? Ах ты. Оп. Так, ідзем сюды. Забачым, зачынена. Гэты пакой таксама зачынены. А там цемра. Там, пэўна, таксама ўсё будзе пазачыняна. Бегаць нам пакуль што нельга. Доброй раніцы, Уилли. Сядай есці з намі. Мам, ты зможаш заплаціць за інтэрнэт? Яго зноў адключылі. Так, але ты ж ведаеш пра грошы. Трэба папрасіць Клайва. Слухайце, мне вельмі падабаецца, што я магу чуць беларускую мову у... Вось, калі ўзяць гэта вось усё і як гульню, гэта цудоўна. Такое адчуванне незвычайнае, што ты гуляеш у гульню, а гульня на беларускай мове. Агучка на беларускай мове. Так, размыццё руху не, чакайце, FSR уключаны, якасць, але неяк яна выглядае так кепскавата. Есці. Коклеткі. Бацька не вучыў цябе паважаць мацярынскую працу. Прыбяры Гэта што за... і Ты еш. мне не бацька, каб я цябе слухаўся. І дзякуй Богу. Не хочацца быць трупам, які нават не смердзіць. Забі зяпу! Клайв, прашу, не кажы так. Куды ты лезеш, дурная? Чапай яе! Чанюк, калі не хочаш спаць пад мастом, закрый ёбалі, слухайся. Прыкладна так праходзіў кожны мой сраны дзень у гэтым доме. І кожную ноч я мару знікнуць. І гэтая ноч не стала выключэннем. Нешта мне падказвае, што я нарэшце змагу туды патрапіць. На гэты раз без усялякіх постзоркай і скрыптоў. Як мага прасцей. Ну, дарэчы, ведаеце, што нарэшце ўжо змянілася мета і трэба казаць... Окей, паспрабуем яшчэ раз. Трэба казаць нарэшце, а не нарэшце. Карацей, вось такая... Что за кутае тут пачалося? Я стары чалавек, мне нельга такое падсоўваць. Так, так, так. Ай! Окей, паспрабуем яшчэ раз. Окей, паспрабуем яшчэ раз. А можна... Гуля не будзе такой складанай. Не, калі ласка, больш не трэба. Ненавіджу кутае. Вожык, ты мяне... Тут трэба толькі так. Хто табе такое сказаў, што трэба толькі так? Я чытаў у інтэрнэтах. Разумныя людзі пішуць, што трэба нарэшце. Яшчэ ад самага пачатку? Не, ну... Я прыйшоў адпачыць у гэтую гульню. Калі ласка, больш не трэба, калі ласка. Гэта ўжо хорар? Амаль што не зганьбіўся. Шыфтынг – гэта працэс свядомага пераходу ў іншую рэальнасць, дзе ваша жаданая рэальнасць пам-пам-пам. Штосьці з ёй робіцца. Прачніся, Уильям. Охренеть! Я не веру. Так проста? Няўжо атрымалася? Гэта мой пакой адзін у адзін, дакладней. Тут усё наогул па-іншаму, але гэта мой пакой. Охренеть, гэта так дзіўна. Калі ласка, не разбі гэтую кружку, яе падарыў наш тата. F. Таце. Will's Diary, page 1.
Штосьці я там запісаў. Прачытаць можна ў журнале «Дзённік Уилла». Бла-бла-бла, запіс нумер ХВ, які не веру, што ўжо мінула 3 месяцы, хутка будзе 100 дзён, і трэба будзе што-то вырашаць штосьці. Я ўсё часцей думаю, што можа проста трэба змірыцца, калі і далей спадзявацца на лепшае будзе толькі горш. Ах, да падзелу усе могуць ісці к чорту. Мне здаецца, нават мама больш не верыць. Адзіны плюс хутка летнія канікулы. Будь-што будзе, ўсё роўна ўсім пофіг. Цяпер трэба скарачаць, нават у хаванкі з Эмілі нармальна не пагуляеш. А грошай усё роўна не хапае. Мама казала, што ў яе ёсць варыянт, але яна ў апошні час не ў настроі. F. Камплюктер праапдейтілі гігабута. Гігабуце. Так, я яго магу уключыць, выключыць, не? На віндзе? Пэўна, на віндзе. Асуджаю. Так, як тут можна? Тут не можна? Не, тут не можна. Ну, і зразумела, што нейкія вон ёсць геймпады, падобныя на плейстейшнаўскія, але вельмі старыя. Зразумела. Так, цяпер мы, здаецца, зможам, не зможам, а тут мы выйдзем. Я не... Так, штось адбываецца. Я бачу артефакты. Гэта ад ПСР. А як яго агулам тады выключыць? Выключыць ПСР, МСА хай будзе. Высокая, вельмі высокая. Супер, прымяніць. Так, а цяпер... Всё. Цудоўна. Бяжым. Трымайце shift, каб бегчы. Так, Калі ти нарешті вернешся. Тобі треба розслабитися. Ляж на канапу, тобі сподобається. Як і заўсёды. Вы, напэўна, крыху пераблыталі, але я бы не адмовіўся ад масажу. Заплюшчы вочы і уяві, як ти... Што за... Што гэта было, твою мать? Так, супакоіцца. Гэта ўсё толькі маё ўяўленне. Гэта не сапраўднае, я проста перахваляваўся. Гэта мой першы раз. Трэба ўявіць нешта прыемнае і супакойлівае. Pet, Deb, Interact. Оп. Зноў? Вы жартуеце? Зноўку вярнуліся, але тут ужо ўсё цёмнае. Не разумею, чаму такая сняжыстасць на відарысе. Пэўна, вам гэта не відаць, магчыма. Не. Пайшлі ў іншы бок, калі не. Добра, я буду сядзець у сваім... Я буду ў сваім пакоі. Ты не. Хто я не? Хто я не? Так. Ты не... Я не поспеваю читать. Не. Не. Что не? А, не натискать Shift? Табе не збегчы. Ты нішто. Табе не збегчы. Все, зразумела. Гэта ўсё быў Shift. Ха-ха-ха. Так, але чаму яно завісла? Пэўна, яно не павінна было завіснуць. Адсюль няма выхаду. Ты павінен сказаць, каб ён больш не шыфціўся. Ты павінен яго прымусіць. Што за глупства? Гэта быў мой голас? Прымусіць? Так, шыфціцца нельга. Эмілі, у чым справа? Ён быў у маім пакоі, я так спалохалася. Я спала, ён стаяў. Я не ведаю. Так, мне проста трэба супакоіцца. Гэта ўсё толькі маё ўяўленне. Трэба ўявіць нешта прыемнае і супакойлівае. Вам агулам чуваць, што адбываецца ў гульні?
Можа, я давайте зраблю крыху грамчэй, каб вам таксама было няёмка, як мне. Угу. Але, канечне, залагала. О, добра, адлагала. Іншая справа. Запіс зноўку. Ага, гэта той, гэта сёй. Як пераключыць, навігейт. Угу. Выдатны варыянт, проста цудоўна. Я скардзюся на другую палову дома, але гэта яшчэ было зносна. Цяпер яе сябар ёсць. Дурбан жыве з намі. І хоць ён спіць на асобным ложку, але ўсё роўна ў пакоі маіх бацькоў. Я не хачу з гэтым мірыцца, але шкадую маму. Яна кажа, што гэта часова і што ён насамрэч добры і можа дапамагчы з грошамі, з грашыма. Добра, паглядзім, наколькі ён добры. Клянуся, калі я іх злаўлю разам на несяброўскіх справах, я яго не заб'ю, я просто павешуся да падзелу ўсё. Да черту, наверное, было, а пераклалі як падзел чорту, да чорта ўсё. Але больш за ўсё баліць Эмілі, яна нічога зусім не разумее, але што будзе, калі зразумее? Эх, сястрычка. Ну, цікава. Што нам тут трэба націскаць? F. Пакойчык цікавы, сусвет непрыемны, не хапае крыху больш лепшага згладжвання. FSR не хачу ўключаць, таму што пачынаюць бачыць артефакты. Такі самы пакой. Окей. Што-нибудь цікавае? Ніц. Здаецца, нічога цікавага тут няма. Ідём у цэнтр і скікаем уніз. Так. Тут што? Лутаманія. Гэта, канешне, кепская справа, таму што ты не можаш прапусціць ані воднага памяшкання. Так. Божа кажа, што гэта не зусім так. Short distance. Амлет. Пам-пам-пам. Гэта, я так разумею, нейкія калекцыёнкі. Адна з 37. Яшчэ прыкладна... Дзіўна, але прыгожа. Прыкладна 37 такіх ёсць. Я бачу швы. Цікавага, на швы там удалечыні. Швы рэальнасці, як у Трумэне. Мячык. Пум-пум-пум. Шыфціцца, дарэчы, казалі, што нельга шыфціцца, але я шыфцюся. Добра, гэта не футбол, гэта ўсё ж такі валейбол. Фізрук дасць па руках за такое. Вяртаемся крыху назад. Оп! Пераскочылі. Вада не сапраўдная? Да, нечакана. я думаў, хоць бы змагу пакупацца. Добра, цікава. Бяжым да яблынькі. А вунь і выхад. Ну, слухай, сапраўды як у шоу Трумэна. У нас дзверы у небе, праз якія мы выйдзем з гэтага шоу. Мне пакуль што падабаецца ўсё. Магу сказаць, прышпільна, пацэтна. Адсылачкі, не ведаю, ці можна назваць гэта адсылачкай. Напэўна, тыя, хто глядзеў шоу Трумэна, адразу ж асацыююць тое месца, не месца, а дзверы. Менавіта з ім. З гэтым кінафільмам. Так. Тут так дзіўна і адначасова камфортна. А гэта ўжо мне больш нагадвае, калі я не памыляюся, то ў серыяле Цемра, гэтым нямецкім, калі вы бачылі, там быў пакой, дзе адбываліся забойствы, і там, здаецца, былі нейкія жывёлы на шпалерах. Не ўпэўнены, што менавіта такія,
потым можна будзе пагугліць, праверыць гэтую здагадку. Ці гэта ад стрэсу пасля таго, як той казёл Клайв пераехаў да нас, быццам раней не было дастаткова стрэсу, але я нават спаць нармальна не магу. Ужо 4 ночы запар мне сняцца дзіўныя сны, адны і тыя ж пакоі, калідоры, людзей няма нікога. І я ніколі не бачыў гэтых месцаў наяву. Але яны адчуваюцца так знаёма і незнаёма адначасова. Нешта цягне мяне туды. Мне зноў гэта прыснілася. І я не забываю гэтыя сны. Яны вельмі фрагментарныя, але я іх добра памятаю. Іншыя сны звычайна знікаюць на працягу 5 хвілін пасля прачынання. У любым выпадку сёння ўвечары я паспрабую прысніць іх самастойна. Не ўпэўнены, як менавіта, але я ўспомніў, як на нашых курсах па праграмаванні мой сябар Сэм расказваў, як ён выклікаў лячыдныя сны, каб нават у сне працягваць вучыцца. Лячыдныя сны. Гэта ўжо, відаць, спасылка на гульню кальмара, не? Ну, вось гэта, не? Магчыма, нельга было чапаць гэтыя шары. Так, ну, тут зялёныя. І тут зялёныя. А тут яно лётае ў паветры. І гэта ў паветры лётае. Не ведаю, ці ёсць у гэтым усім нейкая загадка. Магчыма, нейкі шар трэба прапіхнуць сюды. Магчыма, гэта будзе вось гэты. Круглы. Я змагу гэта зрабіць. Добра, ідзем далей. Крыху нібыта падлагвае. Здаецца, роўныя 120 кадраў, але нейкае адчуванне, што няма плаўнасці ва ўсім гэтым. Магчыма, гэта праз тое, што ідзе стрымінг, і я даю у 50 кадрах у секунду, але неяк на 120 кадраў гэта не цягне. Дзіўна. Ці магчыма... О, тут ужо лепш. Ну, добра. Балет спит. Спит, не спит. Спит, дремлет. Окей. Ну вось перыядычна нейкае штосьці... Не. Нібыта нейкіх 23 кадры ў секунду. Пачынае гэта ўсё працаваць па адчуванням. Але як ёсць. Трасца, мае рукі мяне не слухаюцца. А што, я магу іх узяць? Стой, мячык, не, табе вось сюды. Пэўна. Хоп. Так, ты які? Ой, ціха! Маць, хто гэта? Ёб твою мать, прабачце. Я такое не люблю. Фух. Мне ж, ну, мурашы пабеглі па ўсім. Чым можна? Гэта была вясёлая гульня прыкладна да хвіліны таму. Стопа, так можна было? Супер лютая тэма. Казалі же, што скрымераў не будзе. Каб вас трасца. Хутка мы, карацей, скончым это праходжанне, таму што я абасруся. Я не люблю хорроры. І не люблю скрымеры. Скрымеры яшчэ больш, чым хорроры. Ох.
жудасна. Цікава, але ж жудасна. Ну. Зараз у мяне за спиной что-нибудь з'явіцца. Не? Ну добра. Не разумею, шар нібыта вялікі, нібыта маленькі. Вось эта дыстанцыя, дзе яна? Бррр. Так. Ну добра, я прынёс. Толькі калі ласка, давайте без скрымераў і без жахаў. Ого, космічны туалет. Лучше кайфа нет. А, чекай, я яго мушу нейкім чынам выкінуць. Добра. Калі ласка, толькі без жахаў. Ці дайце мне якую-нибудь зброю. Я буду адчуваць сябе больш утульна. Ніхто не ведае, колькі гэта дэмка цягнецца. Мне б хацелася, каб яна закончылася. Так, добра, о, глядзі, мы тут ужо былі. Да, ось там дзесьці знізу, і там была гэная галава вялікая. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Можа хадзіць спіной, і тады не будзе не так страшна. Спінай. Пробачце. Ой. Не слабо. Миленько. Это конец? Мне прыснілася, што я матылёк, я не мог зразумець, што гэта сон, але калі я прачнуўся, я быў я а не матылёк. Ці быў я ў сне, ці быў я матыльком, ці гэта матылёк бачыў сон. Надта спяшаўся. 1, 2, 3, 4, 5, 45, 23. Я веру, што ў мяне атрымалася. Гэта ўсё не падобна на сон. Я адчуваў ваду, я адчуваў сябе жывым і свядомым. Гэта палохае і зачароўвае адначасова. Чатыры, 5, 2, 3, паўтарыць. 4, 5, 2, 3, паўтарыць. Типу... То. 4. Так, 1, 2, 3, 4. Ага. Чекай, я там була? Там я не было. Угу. Так, добра. 4, 5, 2, 3, паўтарыць. 4. Гэта так 5. дзіўна. Не, 5 не працуе. А вон там, глядзіць, 2. 4, 2 по выніку. І для чаго былі патрэбныя тыя лічбы? Незразумела, але неяк мне становіцца крыху не па сабе. Таму што тут можа якая-небудзь поскудзь мяне і чакаць. Я поскудзей не вельмі-то люблю.
Ці можа тут 4, 5, 2, 3 паўтарыць. Давай вернемся крыху назад. Так. Пайшлі сюды. 4, 5, 2, 3. Нічога. Ту-ту-ту. Мусім вярнуцца яшчэ глыбей. Ці не? О, чакай. А, паўтарыць, можа, вот зараз мы мусім паўтарыць 4, 5, 2, 3. Не? Не. Опа. Калоны знікаюць. Ну так, я бачу, што яны знікаюць, але чаму яны знікаюць? Паўтараць да той пары, пакуль не знікнуць усе? 4, 5, 2, 3. Ніц. Вяртаемся. Калонаў стала яшчэ менш. Ці не нашмат менш. Якія ідэі? Знікла адзінка. Тут усё на месцы. Тут усё на месцы. Тут пазнікалі 5, 2, 3. Чатыры. П'ять. Не, ну зразумела, калі зараз 5, 2, 3, 4, 2, 2. Паўтару, то наўрад ці што зменіцца з гэтага ўсяго. Ням-ням-ням-ням. Вось я і захрас. Калоны знікаюць. Я бачу. Ну добра, давай паспрабуем 4, 5, 2, 3, 3. А, тут 3 нема. А, ці можа... Три, 5, 2, 3, 3, 2, 5, 4. А, глядзі, тут уже зніклі. Добра, а што ад мяне чакаецца? У якім мне тут кірунку парадку бегаць? Не можна назад? Так, магчыма, што з'явілася якая-небудзь дадатковая... 5, 2, 3. Не, дадатковага нічого не з'явілася. Але вось гэтыя пытальнікі... 4, 5, 2, 3. Паўтарыць. Вось тут 4. 4 я магу зайсці. Тут я не магу зайсці. Тут нічого няма. Але лічыць адсюль. 4. 5. Але тут няма нічого. Чотири, 2. 4, 5, 2, 3. 4, 2, 5, 3. Не. 4, 2, 5, 3. 4,
2. 5. 3. Где 3? Не, я занадто тупы для таких загадак. Калоны знікаюць, гэта мы заўважылі. Чаму яны знікаюць? Што выклікае іх знікненне? Я просто бегаю по крузе. Рандомныя. Працуе? Не працуе. Тут зніклі. Там не зніклі. Нібыта з'явіліся зноў, ці што? Стало больш. Пум-пум-пум. А, ну вось, все вярнуліся. Курва. 4. Оп. Зніклі. Калі зайдзем на месцы. 4. Ідзем сюды. 5. Не, трэба глядзець. Пэўна сюды. Сюды. А, чакай. Праходы зараз з розных бакоў. Калі я яшчэ раз сюды зайду, я ў гэтым свеце. Калі я сюды зайду, яны вярнуліся. Калі я сюды зайду, яны зніклі. 4. Добра. Гэтыя павінны заставацца заўсёды, цікава. Пэўна, толькі тыя калоны, што з нумарамі, маюць нейкую механіку. Але якую? Ну, 5 мы ўжо глядзелі, нічога не мяняецца. 4. Опа, знікла. Да? 2. 4, 2 атрымоўваецца. Добра, далей. Давай глядзець з гэтага боку. Все на месцах. Все на месцы. 4, 2 мы ўжо схадзілі. То можа 5 будзе наступная. Не, 4. 4, 2, 4. Магчыма, тут ніякага сэнсу асабліва няма. Ну, добра, заходзім сюды. Остаецца 3, 2. Фух. Я не люблю жахи. І гучныя гукі. І лабірынты. Пытанне, навошта тады я ва ўсё гэта гуляю? Не ведаю. Так, добра, мы ў лабірынце, гэта супер. Я ўжо заблытаўся, дзе мы прыкладна можам знаходзіцца. Тут... Так, гэта... Де мы можам прайсці? Можам, але мы вяртаемся туды, адкуль прыйшлі. Так, тады нам трэба крыху глыбей сюды. Угу. Так. Тупик. Вяртаемся крыху назад. Тут. Ух. Мяне ў дзяцінстве вельмі пачынала... Рабілася дрэнна, карацей, ад Quake 3 арэны, калі я шмат у яе гуляў.
Мяне з часам пачынала бе хацець вырваць. Так, добра. Падказка 66-7, ну зразумела, добрая. Падказка. Тут я не пройду. Але калі я яшчэ некалькі хвілін пабегаю... Так, адсюль я прыйшоў, напэўна. Мне стане зусім кепска. Так, вось адсюль я прыйшоў. Ёсць яшчэ сюды. Хада. Магчыма... Адразу сюды трэба было ісці. Страшно, капец. Что свету души. Не, дайте я утеку. Дайте мне утячи. Где мой шифт? Не гэтага я хацеў. Угу. Уф. Навошта? Скрымеры. Навошта скрымеры? Вы абяцалі, што скрымераў не будзе. Нават не буду глядзець назад. І тое, што там робіцца, не буду глядзець. Не буду глядзець. Не гэтага я хацеў. Так, ну гэтая дэмка ўжо, слухай, гадзіну, божухна, божухна. Калі яна скончыцца, не больш за гадзіну, яна ўжо прыкладна 40 хвілін ідзе. Але пытанне ўсё адно застаецца, нават не буду глядзець, што там. Ой, вунь. Я хацеў. Вунь некая чупірадла. Угу. Бачыць Бог, гэтага дакладна не хацеў. Ну, зноў зараз нешта будзе. А, сцены звужаюцца. Трымаю спейс. Учапіўся. Супер. Спадзяюся, змагу трапіць у месца больш гасці. Уф, нешта я прыпацеў. Гульня цікавая. Трымайце клавішу ўзаемадзеяння і рухайце камеру, каб адкрываць шуфляды. Ага, зразумела. А што там у іх шуфлядах? Ой. Нейкі PUBG. Чаўся, лутаемся. Я не разумею, хто сказаў, што тут... Я сказаў, што тут не будзе скрымераў. Але мне так... Там нехта сказаў, што не будзе скрымераў. Дык вось, гэта была наглая хлусня. Пакуль... Так, я не буду нічого адчыняць, ідзіце ў дупу. Так, тут што? Тут што? Нехта бяжыць.
Павуки. Все, что мы любим. И там павуки. Фу. Конечно. Дзе які скрымер тут сховаўся? Ага. Добра. Бяжыць. Ой, бляха-муха. Ой-ой-ой-ой-ой. Сюды можна? До вас. Мне тут страшно. Що зробіць трэба? Create ladder. Use items. У мяне няма айтемаў. Дэмка задоўгая, мушу вам сказаць. Я б з радасцю ўжо... Пойдзі ў зубу! Добра, добра. Давайте пачытаем часопіс. Уль нам. Трэба легчы ў ложак і паўтараць сабе розум, чула цела спіць, розум чула цела спіць, розум чула папам, мяне праснуцца далей, у галаве просто туман, можна гуляць сабе зляка, все, добра, зразумела. Адчапіцься. Чаму мышка не працуе? Працуе. Так, трэба знайсці нейкую херню, не напужацца рук, якія будуць зараз адсюль вылазіць адусюль, некуль там зноў хтосьці бегае. Нейкі будзік дзесьці грае. Так, дзе мяне там напужала рука? Зараз яшчэ якая-небудзь залупа вылезе. Божухна, вожухна. Ранг. Не ведаю, что такое ранг по-ангельски. Так, добра. Піяніна. Ці фортепіано, не разбіраюся, я на акардеоне вучыўся. Так, знуку бегае. Нахер. А вот чекайте, давай паспрабуем схапіць гэтую руку, не? Не атрымоўваецца. Так, я яшчэ паспрабую разочак. Ага. Shifting methods. Нешта яшчэ нейкія дзённікі, я не буду нават чытаць. Хладос не адчыняецца. Гэта ўсё не адчыняецца. Вунь поползло. Жах. Бляха, трэба стаять далей ад гэтых яшчыкаў, бо зноў якая-небудзь. Бяжыць. Навошта пужаць? Тут ужо быў. Дзе ён поўзае, не разумею. Дзесьці там. Пытанне, як мне ад яго схавацца. Зараз карацей ён яшчэ раз прабяжыць, мы падыдзем. Гейтландер я пакуль што не магу зрабіць. Халера, зараз тут. Для бачання.
працуе. Ён сюды можа прыбегчы? Не можа. Напэўна, не можа. Яшчэ нікую ўзялі. Так, у мяне ёсць інвентар. Мне яшчэ адну... Чаму ты свеціш? Яшчэ одну такую штуку. Можна уцякаць. Адкуль я прыйшоў? Что, нечто зачесалось? Раз, два. Добре. Куди вони... А, вон. Ой. Так, тут я был, там я был. Вон он, там пауза. Ёлки-палки. Где схвататься? А! Нема где ховаться. Нике... Тут знаете. Напевно. Пауза. Тихо сядем. Капа скачки. Дзе яна апошняя гаўнячка, якая там патрэбная? Важно туды перціся. За ім. Так, я вунь адтуль прыйшоў. Карацей, рухкая сапраўды як... Тут я быў. Тут усё зламанае, піяніна знікла. Карацей, чакаем. Так, я не памятаю, дзе я быў. Ён прапаў усе. Карацей. Блядь. Мяне заўважыў. Мяне заўважыў стопудоў. А не. Мякка кажучы. Дзе тут халера ад цябе схавацца? Прадстаўцеся, хто вы? Хто я? МЧС. Ой, паузе. Я вось тут стану. Вось адсюль буду глядзець на яго. Руки ўжо потныя. Чакаем. Так, тут няма. Унітаз. Тут. Быў. Ці не быў? Дзе апошняя? О, вот тут не быў. Што? Добра, ты... Дом зараз. Дык а дзе апошняя гана... Штосьці там? Дзве, трэба 3. Дзе трэцяя? Дзе начу пірата? Вон паўзе, бяжыць, ужо ляціць свісня. Тут і схаваюся.
Бегу. Где тут як буду шукать? Где напушня? Нема. Ой! Во! А не на. Курва мать. Нема. Тут не. Ёлки-палки, где яна? Зараз знойдется в каким-нибудь месте, от самого початку треба было шукать. В этой, где эта рука. Так, хто ведае? Прызнавайцеся, я ўжо абаўся троху. Ой. Тут я ўжо быўшы. Здаецца, вось тут. З гэтага боку, ну, вось это крэсла я тут ужо забраў. Здесь яно тут ляжала на столе. Ну так, это я памятаю. Потым я быў тут. Ці не быў? Не, тут на столе. Шалёна бджолка. Тут быўшы. Тут. Паўсюль. Агледзецца. Яшчэ раз. Няма. Тут. Быўшы. Няма. Зараз ужо будзе бегчы. Тут нейкія статуі. За статуі можа ляжаць, не? Ну гэта несправядліва, калі за статуі. Тут я ўсё бачыўшы, да, штось там наверсе, павукі. Ой, уже пачынае ташніць. Так, тут няма. А, во, глядзі, тут можна адчыняць. Зараз адсюль які-небудзь скрымер. Мяне сташніць просто на камеру. Оп, няма. Давай. Ну, і зразумела, що у апошняй мы зараз абасромся. Давай. Не абасраліся, добра. О! Матка боска. Галоўнае зараз на пиздюка не натрапіць. Дзе ён там? А ён можа зараз ужо, ведаеш, як мы... А, вон паўзе. Паўзе. Все. С пердалямы. Оп. У вуха мне рохкае. А бачите, які. Крыху не хапае DLSS, бо тут ўсё пачынае лесенкамі так лётаць, прыгаць. Непрыемна. Чаму гэта месца здаецца такім знаёмым? Не ведаю, я тут ніколі не быў. Ніц не можна націскаць. Газалін. Кинотеатр. Ключи. Ключи взяли. Это ключи от нейкага покоя ці аўтамабіля. Нам наверх. Просто ключи. Угу. Угу. Код.
Я не ведаю. Ну, давай 1, 1, 1, 1. 1, 1, 1, 1. Добра. Не падыходзіць. Трэба шукаць код. Але капец, якая доўгая дэмка. Это уже некая паўнавартасная гульня, слухай. Я тут гадзіну туды-сюды бегаю. Мне ўжо вочы баляць ад гэтага ўсяго. Добра, добра, добра. Дзе гэты маянезны праграміст? Які маянезны праграміст? Захраслі. Крэсла опушчана. Крэсла опушчана. Добра, што не я. Так, я гэта ўсё не буду чытаць, прабачце, гэта ўжо забардзо. Тут таксама, да? Тут таксама не падыдзе 1, 1, 1. Ну, што гэта за пароль, калі ён не падыходзіць? Крэсла опушчана, там яшчэ одна опушчана. І тут таксама. 7, 9. Help me. Take. Ну, take. 7, 9. Тут 7, 9, а ў тым зале будзе той залі. Будзе. 7, 9, а гэта... Якая? Халера, мне самому лічыць? Так, добра. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7, 9, 6, 9. 7, 9, 6, 9. Так, давай. Спробуем. Назад. 7, 9, 6, 9. 6, 9, 7, 9. Так, добра. У мяне была тэорыя, когда што яна не спраўдзілася. Вось тут опушчана. Магчыма, чакай, добра. Это значыць 2, 3, 6, 9. 2, 3, 6, 9. Так, 2. Так, як тут тебя актываваць? 2, 3, 6, 9. О! Разумны! Я разумны! А усе гэта ведаюць. Устаўце USB флешку. Так, добра, пайшлі тады у процілеглую залю. Залу. Глядзім. Дзе тут першая? Это 7, 9, а гэта... Такая, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, добра. 7, 9. А гэта, значыцца, 8, 1. 7, 9, 8, 1. 7, 9, 8, 1. О. Эй! Дзе моя флешка? Тут таксама яе няма. Маглі б і флешку пакінуць. Не? Праектар. Ставьте USB флешку. Где я вам высру? Чи что? Где тут яшчэ что забыўся? Так, ну магчыма нам трэба яшчэ прабегчы крыху далей. Там яшчэ некуды можна было бегчы. Толькі ў які бок? Вось у гэты. Холл 3. Ну да, дарэчы. Так. Ну шо, тут такая ж схема. 3, 4... 3, 6, 7. 3, 4, 6, 7.
3, 4, 6, 7. 3, 4, 6, 7. Во. А тут флешка где? Wake up Will. Will, прочнися. Я с радостью, лишь ваша демка не заканчивается. Где флешка? Will. Мазафака ты. Сколько гэтых будзе холоў? Угу. О, флешка. Супер. Яшчэ одна флешка. 2. Я до 2 лічыць умею. Что еще нам тут могут... Не, ничего не выдадуть больше. 2 флешки и еще некая броня. Так, добра, бяжым тады ў той конец. У гэтай зале трэцяй на праектары было написано Will, прачніся. Ага. Угу. Давай паспрабуем. Спачатку ў гэту. Ой, голова кружится ад гэтага такой хуткай бегатні. Так, гэта сюды флешка не падыходзіць. Не? Ці падыходзіць? Не падыходзіць. Чаму? Хто ведае? Ой, так, прабачце. Это у нас трэці, бяжым у першы. Хто б ведаў? Так, сюды. Вставляем флешку. Wake up Will. Наступны контент змяшчае сцэны, якія могуць непрыемны для некаторых гульцоў, уключаючы тэмы з намёкамі ці інсінуацыямі на ўцягненне непаўналетніх у сексуальную дзейнасць. Прыцягвайце з асцярожнасцю. Што? Твои лялькі уже гуляли у тату і маму. Такое яшчэ не спрабавала. Якога хрена? Давай покажу, Эмілі? як Не дорослыя чапай яе, урод! гуляюць у лялькі. Я не хочу гуляць. Твои лялькі 2. уже гуляли у тату і Я маму. такое яшчэ не спрабавала. Давай покажу, як дорослыя гуляюць у лялькі. Я не хочу гуляць. Твои 2. лялькі уже гуляли у тату і маму. Так, выключаем эту... А, я не могу это выключить? Холера. Гуляюць у лялькі. Я не Што хочу гэта? гуляць. Чаму? Чаму я гэта бачу? Чаму гэта ў маёй галаве? Я гэта выдумаў? Эмілі сапраўды ў небяспецы? Угу. Так, тут таксама. Ты так падобная на свою маму, толькі пяшчэй. Я не ведаю. Мне Гэта не проста падабаецца. Добрая пиздец, дзяўчынка. клянуся, добрыя я яго дзяўчынкі заб'ю. не адмаўляюцца ад такога. Ты так падобная на сваю маму, толькі пяшчэй. Я не ведаю. Мне не Ты ж падабаецца. добрая дзяўчынка, а добрыя дзяўчынкі не адмаўляюцца ад такога. Ты так падобная на сваю маму, толькі пяшчэй. Я не ведаю. Мне не Ты ж падабаецца. добрая дзяўчынка, а добрыя дзяўчынкі не адмаўляюцца ад такога. 9. Галоўнае не панікаваць. Я яшчэ не ведаю, ці праўда гэта. Але я не мог гэта выдумаць. Мне трэба знайсці выхад. Мне 1, 2. прачнуцца. Тут там где 1, там 2, а где 2, там 9. И что мне это даст? 1... Так, добра, хай будзе 1, 2, 2, 9. 1, 2, 2, 9. Хай будзе так. А, чекай, я сюда уже заходзіў. І тут у мяне нічога няма. Мне трэба трэцяя флешка, якая пэўна схаваная за... Вось гэтымі дзвярыма. 1, 2, 2, 9. Ну, давай спрабаваць. 1, 2, 2, 9. Ага. Адчынена. Так, добра. Дайрі. Третья флешка.
Третий заль. Третья заля. Ну что, чакаем. Галоўнае, каб не было скрымеру. Що? Я шмат не прашу. Дзверы. Яшчэ лепш. Я спірдалям. Дзякую, што знайшлі час пагуляць у дэма-версію Shifting to the Backrooms. Мы спадзяемся, што вам спадабалася, калі ласачка, прачытайце ліст ніжэй. Напішыце свой шчыры водгук на старонцы нашага дэма. Цікава, там можна водгукі пісаць? Ну, слухайце, цалкам някепска. Я, конечно, такое не люблю. І мне гэтай гадзіны, прыкладна, колькі я правёў у гэтай дэмцы, хапіла просто з галавой. Таму я нават не буду больш спрабаваць гэта ўсё паўтараць. І пэўна, на наступнае мне ўжо не хопіць нават і часу. Там яшчэ 3 дэмкі. Зразумела ж, мы паспелі пагуляць у Shifting to the Backrooms, мы паспелі пагуляць у Tales of Meadows. На гэтым я прапаную спыніцца, магчыма, наступным разам пятніца заўтра ці на выходных яшчэ працягнем. Час ёсць. Пакуль што не заканчваецца гэты фестываль дэмак у Стыме. Яны будуць даступныя і наступным разам згуляем яшчэ ў Psy Pro, таксама невялічкая дэмка, я спадзяюся, што невялічкая дэмка, ад беларускіх распрацоўшчыкаў. Здаецца, я ўжо скідываў ейны трэйлер у тэлеграм-канал. Вось, ну і потым зразумела, што ўжо пяройдзем да такіх гігантаў беларускай гейм-індустрыі, як The Eternal Life of Goldman, Яўрэя Макдака, не ведаю, як это ахарактарызаваць, і да кіберпанкавага Replaced. Я гляджу, ўжо шмат хто ў яго паспеў пагуляць у гэтую дэмку, і сапраўды гульню вельмі чакаюць не толькі беларусы, але такія іншыя людзі з іншых краінаў. Таму будзе цікава і самастойна на яе паглядзець. Вас усіх дзякую вам за прагляд, за увагу. Не буду прасіць падпісвацца, таму што хутчэй за ўсё нічога на гэтым канале асабліва адбывацца не будзе. Але да наступнага разу, калі мы з вамі пачуемся. Вялікі вам дзякуй за ўсё. Да пабачэння ўсім, хто быў